У мінулым годзе айцэпіяры, харызма якіх палягае галоўным чынам на выхаванні маладога пакалення, адсвяткавалі 400годдзе заснавання свайго ордэна. Сёлета прыпадае другі вялікі і важны юбілей 300годдзе прыбыцця айцаў-піяраў на тэрыторыю сучаснай Беларусі. Сёння яны служаць у Шчучыне і Лідзе, а таксама ў Чавусах, Мінска-Магілёўская архідыяцэзія. Шчучын – гэта першая пляцоўка на тэрыторыі сучаснай Беларусі, дзе прыйшлі піяры са сваёй харызмай, са сваёй паслугай. Таму для нас гэта такая знакавая падзея, радасная падзея, і мы хацелі яе сапраўды асвяткаваць. Для нашай супольнасці айцаў-піяраў у Шчучыне гэта нагода і штуршок да таго, каб зрабіць, можа, з аднаго боку нейкі такі рахунак сумлення, як мы да сённяшняга дня рэалізавалі нашу харызму тут у Шчучыне, і пабудаваць нейкі план, што мы хочам зрабіць. План адносна гэтай дзейнасці, звязанай з навучаннем ці выхаваннем дзяцей і моладзі. З нагоды юбілею 13 кастрычніка ў мясцовай святыні адбылася ўрачыстая святая імша падзякі. У касцёле сабралася шмат вернікаў з розных куткоў Беларусі. Галоўнымі запрошанымі гасцямі на свяце сталі біскуп Гродзенскі Александр Кашкевіч, біскуп Віцебскі Олег Будкевіч, дапаможны біскуп Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі Юрый Касабуцкі і правінцыял польскай правінцыі ордэна піяраў айцец Юзаф Матрас. Хацелася б шчыра пажадаць, каб гэты этап 300 год, з якога, дзякаваць Богу, гэты ордэн айцоў-піяраў застаўся далей на сваіх пазіцыях, каб і гэтае развіццё, яго развіццё дапамагала нашаму грамадству. Сёння таксама няхай нашыя малітвы будуць скіраваныя ў інтэнцыі пакліканняў да гэтай супольнасці, пакліканняў да службы Богу, таксама у ордэне, які займаецца выхаваннем, адукацыяй дзяцей і моладзі. Пасля святой імшы пры выхадзе з касцёла была асвечана памятная мемарыяльная дошка. Яна стане напамінам для вернікаў, а таксама для наступных пакаленняў аб вялікім юбілеі, які давялося адсвяткаваць папярэднікам. Затым госці былі запрошаны пробашчам парафіі ў раённы дом культуры, дзе з дакладамі выступілі навукоўцы, якія цікавяцца ордэнам піяраў. Прысутныя мелі магчымасць глыбей пазнаёміцца з гісторыяй знакамітай супольнасці, а таксама атрымаць асалоду ад музычных нумароў, якія былі падрыхтаваны ў перапынках мясцовымі талентамі. Сапраўды мы ордэн, які займаецца больш школамі. У нас такая ситуация в Беларуси, что мы не можем иметь свою школу, бо адукацыя у нас светская, і таму мы вымушаны працаваць толькі ў парафіях, займацца катэхізацыяй дзяцей і моладзі, праводзіць для іх розныя мерапрыемствы, выезды, экскурсіі, праводзім інфармацыйную дзейнасць, выхоўваючы дзяцей і моладзь, арганізоўваючы для іх канікулы з Богам і розныя такія вось мерапрыемствы характару такого адукацыйна, выхаваўчага, і таксама, вядома, згодна з нашым дэвізам ордэна пабожнасць і навучання. Ва ўсім гэтым найперш стаіць пабожнасць, гэта малітва, гэта адносіны асабістыя з Богам, і таксама гэта адукацыя, развіццё таксама інтэлектуальнае. Айцэпіяры ў Беларусі займаюцца душпастарствам у парафіях і таксама прапануюць розныя акцыі для моладзі. Айцэпіяры, асабіста отец Віталій Слука, арганізоўвае для нас розныя мерапрыемствы і выцежкі. Па суботам для нас тоже отцы арганізоўваюць футбол. Так што гэта мы не толькі служым, а таксама яшчэ развіваемся як супольнасць. Хацім падзякаваць отцам за то, што яны нас навучаюць і дапамагаюць кожны дзень крочыць далей да Бога. Ксяндзы нам помогали, готовили нас к взрослой жизни, как поступать в университет, как быть ответственным, быть взрослым человеком. То есть они всю нашу молодежь чучинскую, и Лидскую, наверное, и в Чаусах ведут через всю вот этот вот самый сложный, самый важный период. Ну и в этом, мне кажется, заключается уникальность отцов-пияров. И действительно важно дать все в своей жизни к тому, чтобы молодое поколение
могло и развиваться, и возрастать и в знаниях, как интеллектуальных, так и таких духовных. И очень важно и помнить о том, что этот процесс воспитания, он многолетний. И в течение всей жизни, начиная от детского сада, школы, потом всю взрослую жизнь, человек старается быть близко. Близко, с одной стороны, другого человека, с другой стороны, близко Бога. И благодаря этому хорошему воспитанию это удается сделать. Я думаю, что таким секретом является хорошего воспитания, является искренность того, кто преподает, любовь к деткам, к молодежи, потому что, в принципе, это такая категория людей, которые очень сильно чувствуют, если их любят, если их уважают, если к ним относятся сердечно, то и они открываются. Няўзброеным вокам бачна, як моцна моладзь любіць сваіх душпастыраў. І нават пасля таго, як выязджае з родных мясцін, усё роўна падтрымлівае сувязь са святарамі і задавальненнем іх адведвае. Сапраўдныя сябры, яны назаўсёды. Ад імя хора «Каласанс» гэта вялікае свята. Мы хочам павіншаваць нашых айцоў, падзякаваць ім за цеплыню, за іх адкрытыя шчырыя сэрцы, за навуку на уроках рэлігіі. Таксама хочам сказаць слова ўдзячнасці за лёгкую супрацоўніцтва з імі, за тое, што яны заўсёды падтрымліваюць нашы ідэі, нашы прапановы. Гэта заўсёды без праблем, яны рашаюць нашы просьбы, за тое, што мы чуемся з адной сям'ёй. Не толькі наш хор, але і ўсе дзеці, наша моладзь. Мы заўсёды прыходзім у кляштар як да свайго дому. І нашы айцы гэта падарунак ад Бога для нашай парафіі, для нашага горада.